Белосток самый лепшы город Польши. Для жыцця з сям'ёй, з дзецьмі тут вельмі бяспечна. Я не замыкаю самоход, напрыклад, на ноч. Рух няма, як там у Труймясці, ці ў Варшаве, ці ў Врацлаве, не дай Боже. І школы, вось дзеці ў мяне ходзяць у школу. Все больш-менш па уму зроблена. Аптымальнае такое спалучэнне местачковасці і цэнтра. І наогул, па майму такому асабістаму адчуванню, Падляшша гэта самы-самы цэнтр беларускай культуры, які ў свеце ёсць. Всім прывітанне з Падляшша. Меня зовут Антон Сиротин. Я мясцовы, цяпер ужо мясцовы музыка. Гурт Курвадзікі, а таксама гурт «Всё сразу». Мы находзімся ў сэрцы падляшскага кантрабанднага і іншага гандлю на рынке кавалерыйскім. Раней, зразумела, гэта ўсё было ось у такіх вось кіёсках. І вось стадыён мейскі. І амаль да самага стадыёна гэта ўсё быў рынак. Гэты рынак быў пабудаваны менавіта для беларусаў, якія прыязджалі на закупы. І, напрыклад, тут яшчэ ёсць самы вялікі ў свеце Ашан. Ён таксама быў пабудаваны для таго, каб беларусы прыязджалі на закупы ў Польшу. Гэта ж все было на розніцы ў прайсах, бо тое, што каштавала ў Беларусі, напрыклад, там $20 якія-небудзь джинсы. Тут іх можна было набыць за 10, а то, калі патаргавацца, так можна і за 5. Але зараз гэта все, канешне, нівеліравалася ўжо, вся гэта разніца ў коштах. В Беларусі зараз жорсткае вельмі рэгуляванне прайсаў. Калі б яго не было, то зразумела, што ўсё вярнулася бы у той стан, якім яно і было. То бок, што ў Польшу ў 2 разы танней ежа, адзеж, там, і гэта ўсё. Калі я яшчэ прыехаў сюды толькі, гэта было 1,5 гады таму, то так і было яшчэ. Самі палякі, яны ходзяць на невялічкія такія рыначкі, бо ў каждым аседлікі ёсць такая вулачка, дзе ёсць і там гарадніна нейкая, там, адзеж там, які-небудзь, бэйкары, гросары, і вось гэта ўсё. Ну і мы бачым, што тут нікога няма. У нядзелю ў Польшы існуе забарон на гандль, але, па-першае, яго навучыліся абхадзіць, па-другое, з новай польскай уладай ужо яны так думаюць, што адменяць гэта ўсё. Там такі вялікі пакет рэформ, на якія не ўсе палякі згодныя. З аднаго боку, вельмі цікава, бо польскія людзі, яны кансерватыўныя троху, а з іншага боку павінны папярэдзіць. У гэтым відэо часамі лаяцца, таму, самі разумееце, пішыце ў каментары, якая лаянка спадабалася вам больш за ўсё. Например, голыя пісюны па тэлебачанню па нацыянальнаму паказваць, гэта лёгка. Слухай, а як тут Беласток без беларусаў? Беласток без беларусаў гэта як гародня без палякаў, я не ведаю. Беласток без беларусаў ён не бывае, таму што, па-першае, тут мясцовыя жыхары, асабліва ў вёсках, размаўляюць па-беларуску. Тут ёсць беларускія школы, там конкурсы беларускай песні. І наогул, у дадзены момант, па майму такому асабістаму адчуванню, Падляшша гэта самы-самы цэнтр беларускай культуры, які ў свеце ёсць. То бок нават не Вільня. Зараз мы дайшлі да касцёла Святога Роху. Роху Менску гэта такі, вельмі невялічкі, сціплы, не местачковы, але ж вельмі такі утульны. А тут Рох, гэта зразумела, што гэта не катэдральны, але гэта велічэзны, такі паўнавартасны касцёл. Зараз гэта такі прыемнае месца, каб у нядзелю, такі сонечны дзень, можна было прайсціся, паглядзець троху з высака на Беласток. Адсюль пачынаецца вуліца Ліповая. Гэта, такі мясцовы Брадвей. То бок па ёй шпацыруюць, там на ёй усялякія магазинчыкі, нейкія крамкі, там пабы, і яна прыводзіць да плошчы рынак Касцюшкі, якая самы цэнтр Беластока. Як ты адчуваеш сябе ў каталіцкай краіне? Як табе? Па-першае, я і сам такі троху католік. І там дзеці мои таксама хрышчаныя каталікі. Але гэта ўсё было ў Беларусі, дзе касцёл, ёсць апазіцыя праваслаўнай царкве і дзейнічае ўладзе. У Польшчы ж усё наадварот.
Тут каталіцызм – гэта канфармісцкая такое рэч, якая падтрымлівае ўладу, якая падтрымлівае традыцыйныя ценнасці, вот эти каштоўнасці, якая там супраць аборту, гэта ўсё. Праваслаўная царква тут гэта у апазіцыі. Гэта тыя, якія больш ліберальныя, больш такія вясёлыя і не такія сур'ёзныя. Літаральна супрацьлегласці, як у Беларусі царква-касцёл, так тут касцёл-царква. Нема такога навязвання, што вось ты каталікам павінен быць там і хадзі да касцёлу і гэтае ўсё. Па большасці моладзь, чаму праходзіць праз усе гэтыя каталіцкія абрады, каб можна было прыгоженька ажаніцца. З птушкамі, там, лепесткамі кветак і гэтым усім. Яшчэ ў Беларусі я з'ехаў у вёску і жыў у вёскі апошнія 5 гадоў. Па гэтаму, калі пераехалі ў Польшу і быў выбар, дзе жыць. Беласток гэта было аптымальнае такое спалучэнне местачковасці і цэнтра. Таму што тут ёсць усё, што патрэбна для камфортнага жыцця ў горадзе, але няма мітусні ніякай. Ну, наогул, у Польшы даволі ўсё лагодна. То бок, польскі вайб гэта калі ты не спяшаешся, па-першае, а па-другое, ты на лузе. Такі, ось, о, пан споку, то на лужі. З іншага боку, гэта мае свае нейкія адваротныя бакі. Ну, напрыклад, каб цябе падвончылі да інтэрнэту, я чакаў 2 тыдні. Каб прыйшоў майстер з роутарам і ваткнуў сосу ў роутар. Курва, ну? Ну, для чаго? Для чаго 2 тыдні чекаць, ну? Але ж не. Можа, у Варшаве інакш, бо гэта буйны горад, дзе там двіж, і гэта ўсё. У Бялымстоку не. На лузе і спокой. Ну, больш меня заўсёды цікавіла эмацыйныя складальнікі, як жыве горад. Калі яшчэ ў юнацтве я вывучаў незнаёмыя гарады наступным чынам. Я выбіраў такое месца, якое мне падабаецца. Садзіўся там з гітарай і пеў песні. Падыходзілі людзі, знаёміць, і ты так вызнаваў горад лепей, чым ты будзеш хадзіць па экскурсійных нейкіх там маршрутах. Там. А потым ужо людзі, з якімі ты пазнаёміўся, якія вось яны ўжо цябе правядуць як трэба. І ўсё распавядуць і пакажуць менавіта тое, што цікава, а не турыстычныя аб'екты нейкія. Мы дайшлі да плошчы рынок Касцюшкі. Гэта самы цэнтр Бялагастоку. Тыповая такая польская плошча, польскага гарадка, месца. На Новы год там на Раство здесь звычайна кірмаш вялікі. Таксама тут вось за ратушай ставяць сцэну. Ну і летом тут все застаўлена столікамі. І ўсе сядзяць, выпіваюць, культурна бавяць час. Беларускія месцы ў Беласток. Ну, па-першае, канешне, цэнтр беларускай, так сказаць, культурна-алкагалічнага жыцця – гэта паб Beer for You. Ну, вось мы прыязджалі, да, гэта дом беларускіх айцішнікаў, і там насупраць яго ёсць кавярня, дзе беларускія айцішнікі ладзяць байсток. Гэта такая канферэнцыя падляшскіх беларускіх айцішнікаў. Зразумела, гэта аўтавакзал, куды ты прыязджаеш, і дзе сустракаюць людзей, і дзе развітаюцца з людзьмі, і дзе тых, хто яшчэ можа ездзіць у Беларусь, наведаюць тых, хто не можа ездзіць у Беларусь. Гэта месца сустрэч і такое сумнае месца, карацей. Побач з вакзалам хаб «Новая зямля» беларускі. Там ладзяцца ўсялякія, ну, і навуковыя час ад часу, і культурніцкія падзеі. Беларусы вельмі добра мімікрыруюць. І па гэтаму вельмі часта ты не ведаеш, што гэта беларускае месца да тых часоў, пакуль не пачнеш размаўляць з уладальнікам, і высвятляецца, што ён беларус. А так яно можа быць польскае, нават больш польскае, чым самі польскія месцы. Ну тут уже все погнало далее. Можем идти налево ближе. Ну ось мы, до речі, так і дайшлі до месца сілы, до паба Beer for You. Месца з усіх бакоў вельмі прыкметнае, фігуральна кажучы, тому що так
не вельмі яно прыкметнае. Я прыехаў у Беласток, а я вельмі увлёкся блюзам на фартэпіяна граць. А фартэпіяна я з сабой не прыпёр, а на клавішах я не люблю. Я вырашыў, што я буду хадзіць куды-небудзь у паб граць на піяніна. Але адшукаў толькі адзіны паб у Бялымстоку з піяніна, гэта дужы покой кавярня. І там нават не наліваюць толькі віно. А тут усё наліваюць, але няма фартэпіяна. Поэтому мы з хлопцамі набылі фартэпіяна і прэзентавалі яго пабу. Потым пад'ехаў Рагаты, ўжо калі ўцёк з Беларусі. Набылі яму комбік, бас, і мы сталі ладзіць такія каля-джазавыя вечарыны. Ну, то не танцы былі, а так просто папець, паграць. І потым так прайшло весна і лета. А ўвосень вырашылі, а чаго мы, што мы рыжыя, што ли, ці што? Трэба рабіць ужо нармальна. Поэтому мы пачалі шукаць яшчэ музыкаў, якія таксама могуць пець і граць. І так атрымалася, што, па-першае, тут скалаціўся мясцовы касцяк з музыкаў, з творцаў. То бок гэта там Дядзенька з Дзечукоў, гэта Каця Ваданосава, гэта Бізон, Вожык Палынскі. Ну і вось мы, Курвадзікі. Нават ладзілі тут музычныя спектаклі. Вось адзін зладзілі. Гэта быў спектакль, ён называўся «Муншайн», пра сухі закон у Амерыкі з аднаго боку, а з іншага боку як паралель таго, што зараз адбываецца з беларускай культурай у выгнанні. То бок, што можна рабіць, але ж все самае цікавае ідзе знізу, а не зверху. Не ад рады культуры, там Будкіных усялякіх і гэтага ўсяго, а знізу, ад нізавых ініцыятываў, якіх насамрэч да халеры. Ой, я ўжо нават і не памятаю. Памідоры у нас граў, Знак-Стоп гралі, Яўген Барышнікаў граў, Андрусь Такіндан граў, мясцовы гурт «Вандроўнік», хлопцы 20гадовыя, беларусы польскія, ось, з Гайнувкі. Яны спяваюць там і на вершы, і купалы, і коласа, карацей. Яны спяваюць на беларускай мове, такі фолк-панк. Спасылка на гурт унізе. У іх злачынна мала сабскрайбераў, таму вельмі раю зайсці да падпісацца. Чымсьці месцамі нагадываў акустычны сектар газа, толькі на беларускай мове. Мы плануем выходзіць на больш велізарныя пляцоўкі, таму што здесь даволі, тут 50 чалавек, гэта край. Вось на гала-канцэртнае адкрыццё сезона было 100, і гэта быў пиздец. То бок, тут людзі вось так вот тут тусаваліся, палова. А канцэрту не зразумела. А будзем выходзіць на больш вялікія пляцоўкі. Тут ёсць такі цікавы мотапаб, можа, там будзем штосьці ладзіць. І ёсць культавае месца «Шэсць сцян». Раней ён быў на паддашшы нейкага дома драўлянага. Таксама малюткі клубнік. А потым яны адчыніліся ўжо велізарны клуб, чалавек так на 300, на 400, і калі сюды прыязджаюць топы якія-небудзь, яны, зразумела, ўсё ладзяць у шесцісцянах праз Базыля. Мы хацім таксама далучыцца да вось гэтай сей движухі і рабіць паўнавартасныя вялікія канцэрты. Но гэта ўсё, падаецца мне, будзе не ў гэтым сезоне, а ўжо па восенню. Дзе можна шукаць інфармацыю пра гэта ўсе мерапрыемствы? Інфармацыя на Фейсбуку у афіцыйнай групе фейсбучнай Бялысток Music Club, інста Курвадзікаў. Ёсць яшчэ тэлеграм-канал музыканты Беластока. Ну і на папяровых афішах на пабе. Дарэчы, да, я хочу усім сказаць, што мы, Беластоцкі музычны клуб, не маем аніякай падтрымкі ні ад фондаў, ні ад грантаў, ні ад дзяржавы, ні польскай, ніякай іншай. Усё, што мы робім на свае грошы і на збор ахвяраванняў людзей, якія прыходзяць на імпрэзы. То бок, амаль заўсёды ўваход вольны. Поэтому людзі, данатьце нам. Мы вось зараз, калі гэта відео выйдзе, у нас ужо будзе свой патрэон, я яго скіну, ты там добавіш з долу, вот тут. Вось сюды вот, пераводьце, калі ласка, грошы. Падтрымайце нізавыя ініцыятывы. А зараз паехалі на нашу рэпетыцыйную кропку, паглядзім, што там было, бо учора і пазаўчора там адзначалася дзень народзінаў нашага бубнача, і я не ведаю, што там зараз. Можа, там якія-небудзь людзі нават яшчэ спяць. Ну, вось мы дайшлі да кропкі, да ручкі. Гэта такая падпольная рэзідэнцыя Беластоцкага музычнага клуба. Нам вельмі пашчасціла, насамрэч, з гэтым памяшканнем, бо
Мы яго здымаем за 1000 злотых у месяц на 3 музычных калектыва. Гэта амаль што нічога. Гэта месца, у якое мы ўклалі так трошачку сабе і рабілі яго з таго, што было. Усе інструменты, там гэта ўсё, гэта тое, што было ў нашых музыкаў з сабой. Нават вось арган, гэта Вожа Капылынска арган. Піяніна таксама яго. Купілі калонкі, мікрафоны былі. Ну, ўсё гэта ўдалося сабраць разам і зрабіць штосьці такое больш-менш падобнае на месцы, дзе можна вабіць час і займацца музыкай. То бок, здесь па вечарах амаль што заўсёды хтосьці штосьці грае. Збольшага гэта проста прыходзяць розныя людзі і пачынаюць граць розную музыку. І хтосьці кажа: а давайте вось мае песні паграем. І ўсе такі: а ну добра, такі раз. Тым больш, што у нас атрымалася так, што музыкаў-то да халеры, а вось басіст і бубнач яны адны. Пагэтаму яны граюць ва ўсіх гуртах, якія тут у нас ладзяцца. То бок і ў Курвадзіках, і ў Каці Ваданосавай, і ключ на 69. А так гэта ўсё, што вы тут бачыце, яно ўсё зроблена сваімі рукамі і з матэрыялаў, якія мы адшукалі на смеццярні. Гэтыя канапы, дываны, там вось гэты подыум, ён зроблены з паддонаў. Тутака вось з'язджала са свайго аднаго памяшкання на іншае, і ў іх засталіся вось гэты буры дыван. Мы яго забралі, парэзалі і зашылі ім сцены. І тут нараджаюцца розныя усялякія музыкальныя рэчы. І насамрэч адсюль ідзе такая падпольная, не, гэта не падпольная, гэта, як кажуць, гэта не панк, гэта контркультура. Дык вось, адсюда ідзе ўся контркультура беларуская у выгнанні. І ўжо нават і так цяжка сказаць, што гэта культура ў выгнанні, гэта культура на новым месцы, скажем так. І гэта праўда. Дарэчы, калі ёсць цікавосць, то запрашаем сюды граць музыкаў, асабліва бубначэй і басістаў. Ось з польскіх гуртоў, можа, што слухаеш? Але з таго, што я слухаю, мне вельмі падабаецца гурт Гніда. No Logo мне таксама падабаецца, вельмі цікавыя. Ну, такі рагамафін, можа, з мужчынскім і жаночым, часам рэчытатыў, часам спевы. Я вельмі паважаю дыска-поло. Ну, гэта трэш-культура. Як гэта? Народная поп-музыка. Я ўсё згадаў, і, здаецца, на гэтае Еўрабачанне ад Польші спрабаваў беларус нейкі. Так. Вось ён грае, дарэчы, вельмі падобнае на дыска-поло. Пан Савлян, вось гэта дыска-поло. То такі ыц-ыц-ыц. Вось яны, як былі ў 90-х, вось такі гук, такі ён і захаваўся ў дыска-поло. І з такімі простымі словамі там пра каханне часам coś takiego. І есть яшчэ контр-дыска-поло, так, это якія-небудзь там ебать паліць, там, ну, сялякае такое. Вось, ну, гэта я так у мой прыватны лепразорый збіраю гэта ўсё, таму што гэта вельмі, ну, гэта трэш, які я паважаю. Да, з гуртом все сразу зараз цяжкасці ёсць у нас, таму што, натуральна, усе ў розных месцах. Касцяк, так, які быў з самага пачатку, з 2002 року, вось, то бок я і Рагаты, мы тут. Зараз вось нам на Патрыка мы едзем у тур, менавіта як все сразу. І я так мяркую, мы выпісваем наших хлопцаў з Беларусі, каб прыехалі, заігралі разам з намі. Петрович з Людай прыедуць з Літвы, і спадзяемся, што Шуня паспее зрабіць візу і прыехаць з Турэччыны. У нас такі, ну, невялікі тур, але, ну, Варшава, Беласток, Вільня. Я так лічу, што гэта, ну, для гурта, які грае разам раз на паўгады, гэта супер. Курвадзікі гэта больш такі лірычны, троху на падумаць, больш акустычны, з нейкімі там адсылкамі да рэчаіснасці, а все сразу гэта сейлор-панк, гэта тое, што тут. Все сразу рускамоўны збольшага калектыў. Спасылка на хлопцаў унізе ў апісанні да роліка. Вельмі добры гурт, заходзьце, слухайце, вельмі раю. Ну і файна было б насамрэч на нас падпісацца ды лайк паставіць. Гэта так, ну, таму што все сразу быў утвароны ў 2002 годзе, і
Усё сваё жыццё мы пісалі на рускай мове. Вось, а курвадзікі яны былі створаны ўжо тут, і зразумела, што тут мы робім рэчы на беларускай мове, таму што гэта вельмі важна, і гэта тое, што з аднаго боку захоўвае самаідэнтычнасць, з другого боку гэта дапамагае інтэгравацца ў асяроддзе, таму што беларуская мова, яна мала таго, што не зашкварная, дык яна яшчэ і вельмі падобная да польскай і да падляшскай гаворкі. Ну дык вось. Папрасілі хлопцы, каб я якую-небудзь песню. Гэту песню я напісаў, калі толькі пераехаў у Беласток, можа ў першы месяц, можа ў другі. Ганю. Не, гэтую песню я напісаў яшчэ калі быў у Беларусі. Але тут яна новы сэнс такі. Песня даволі простая, яна граецца ў до мажоры, тому што я лічу, што усе добрыя песні яны ў до мажоры, а ўсе грустныя песні ў ля міноры. Ну, насамрэч, яна таксама троху грустная, але вельмі простая ў выкананні. Пачынаецца яна на класічным такім рыфе гурта Blink-182. Все вельмі проста. Толькі галоўнае лічыць. Хтосьці расправіў плечы, хтосьці з канат пакут. Нехта з'ехаў за межа, нехта застаўся тут. Хтосьці клэшэрыў, а хтосьці заграз у журбе. Я гатую вячэру, чакаю цябе, я проста чакаю цябе. Тут пауза. Потым ідзе такі праходачка, вельмі простая. Па-па-па-пам. І далей просты такі бой на 6/8. То есть Жанна, стварыўшы малітву, сама ўзышла на касцёр. Цар Леонид на бітву 300 лепшых павёў. Гектар пад мурамі Трой склаў жыццё ў барацьбе, а з мяне не выйшла героя. Я проста чакаю цябе, проста чакаю цябе. І пройгрыш на тых же самых аккордах. Ну, можна іх пералічыць. До, фа, до, соль, до. І снова вяртаемся да пераборчика. У сэрцах наших кахання за год змагло прарасці. Ці ёсць адказ на пытанне, колькі яшчэ ісці. А тут робім такое. То бок ставим аккорд F і адпускаем палец. Ось нехта пры свеце маланак уночы зайграў на трубе. Можна паараць так, папусціць. І потым ціхенька. Хутка ўжо світанак, і я дачакаюсь цябе. І тут трэба ўрубаць. Я дачакаюсь, бля, прабачце. Я дачакаюсь цябе. Бачыш, сонца блукае промнямі па расе. Я цябе дачакаюсь. Я цябе дачакаюсь. Я цябе дачакаюсь, і мы дачакаемся ўсе. І фа мінорчык. Вельмі простая песня. Поэтому, калі цікава, вучыце, спявайце, рабіце. Што з таго, што ты знайшоў тут у Польшы, ты б забраў з сабой, калі б вяртаўся? Пачуццё годнасці, па-першае, гэта тое, чаго не хапае беларусам. Адчуванне сваёй самаідэнтычнасці,
Бо менавіта тут, толькі тут, у Польшы ты разумееш, што ты беларус сапраўдна. І што так оно ёсць. І гэта вельмі важнае адчуванне, якое трэба вярнуць назад на гістарычную радзіму. Жабку я бы забраў яшчэ. Ось жабку забраў бы і пачкаматы. Ну, ось гэтыя две рэчы таксама. А дзе б у Беларусі, калі вярнешся, хацелася б сыграць? Ну, дзе? Везде, на плошчы Свабоды, на плошчы Перамогі, на плошчы Незалежнасці, да везде, таму што тут ты можаш граць везде, і вось гэта тое, што таксама трэба прывесці ў Беларусь, каб тебе не трэба было свой нейкі выступ там сагласоўваць з якім-небудзь там дядзечкай. А ў Беларусі ж такое ж немагчыма ўжо. Нават калісьці былі вулічныя музыкі, але ж вулічны музыка і проста і гуртам выйти, гэта ж розныя троху рэчы. А тут вулічныя музыкі, напрыклад, нават не аблагаюцца падаткамі. У Польшы прастытуткі і вулічныя музыкі не плацяць падаткаў, таму што, вось такое да іх паслабленне. Ну і я так разумею, што ёсць складанасці з адчётнай дакументацыяй. Дзе толькі можна, там бы і зайграў бы. Аднавіў бы графіці і зайграў бы ў графіці. Неяк так. Поэтому як жывем, так жывем. Приезжайте до нас у Белосток, не забывайтеся, дарэчы, ось про наш Patreon. Пералічвайце туда, таму што гэтыя ўсе грошы пойдуць. Не ўсе яны пойдуць на алкаголь і наркотыкі. Все будзе добра. Яны пойдуць на развіццё культуры.